Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, Сяржук, як заўсёды, рады цябе бачыць. То ўзаемна, як заўжды. Сёння у нас чацвер. А гэта значыць? А гэта тое самае і значыць, што сёння у нас курсы. Ну, як у нас курсы? Да нас прыйшлі курсы, таму што мы больш за слухачоў тут. Так, мы слухачы такі, вельмі добрыя слухачы. Мы уважліва слухаем. Уважліва слухаем. Нават не перашкаджаем. Так, не перашкаджаем нашым гасцям, вы іх ужо ведаеце, хутка мы з імі сустрэнемся. І сёння у нас гаворка пойдзе не пра нейкі канкрэтны перыяд гістарычны, а пра постаці і постаці, нават спрэчныя для некаторых, гэта князь Альгерд і Александр Неўскі. Спрачацца мы будзем пасля афішы, зараз паглядзім, а потым ужо да размовы. Витебский областной методический центр народного творчества приглашает на областную пасхальную выставку «Светлый день». В экспозицию вошли произведения орнаментального, ажурного вязания, копии артефактов старинных техник вязания, произведения валенного ремесла и вязаного текстиля, а также дизайнерские вещи объемно-пространственного характера. Выставка работает с 9:00. Витебский художественный музей приглашает на выставку коллекционные куклы «Эталон изящества». Коллекционер Татьяна Осипова представляет коллекцию из 180 наименований, включающую в себя кукол Барби фильма «Маттел», а также «Братц», «Монстер Хай» и множество других разнообразных игрушек. Коллекция включает в себя копию первой куклы Барби, выпущенной в 1959 году. Барби – археолог, врач, военный летчик и даже кандидат в президенты. Для хозяйки коллекции каждая кукла не просто дань моде и яркая игрушка, а воплощение мечты детей разных эпох об интересных и необычных профессиях. Выставка открыта с 10:00. Концертный зал «Витебск» представляет рок-оперу «Юнона и Авось». «Юнона и Авось» – одна из наиболее популярных и востребованных рок-опер мира. Сюжет поэмы и рок-оперы основан на реальных событиях. Известную и любимую публикой историю расскажут артисты театра Алексея Рыбникова. Начало в 19:00. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы. Зноў у нашай студыі Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт, і Анатоль Дулаў, таксама кандыдат гістарычных навук, дацэнт, загадчык кафедры гісторыі Беларусі Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава. Добрый вечар. Добрый вечар. Мы ўжо взялі на сябе такое права абвесці тэму. Александр Неўскі і Альгерд. З каго пачнем? Якую персону будзем разбіраць? З Александра. З Неўскага. І будзем разбірацца, якім чынам ён звязаны з Віцебскам. Ну, у першым чаргу, якім чынам звязаны з Віцебскам, тым больш, што гэта пытанне, якое абрасло шматлікімі легендамі. Галоўнае, што гэтыя легенды пайшлі ў народ, і яны жывуць. Самому даводзілася чуць, як ехалі людзі ў тралейбусе, убачылі помнік і абмяркоўвалі потым, што гэта стаіць Александр Неўскі і яго жонка, княгіня Вольга. Ну, ужо намешана настолькі ўсё, што чулі, што будзе помнік княгіні, адпаведна, ў Віцебску. Ну, вось у народным успрыняцці гэта ўжо часам змяшалася, і калі гэта перадаецца, не здзіўлюся, калі такія міфы таксама ходзяць, як і іншыя шматлікія міфы, якімі просто абраслі гэтыя гістарычныя постаці. Галоўны міф пра тое, што Александр вянчаўся ў Віцебску. Неаднаразова ўжо прыходзілася казаць, і пісаў пра гэта шаноўны Аркадзь Міхайлович Падліпскі на інтэрнэт-рэсурсах, што гэтую гісторыю ў двуххосе прыдумаў адзін з віцебскіх экскурсаводаў. Даўно, некалькі дзесяткаў год таму. Не сучасных, каб ніхто не падумаў. Да. Ён прыдумаў таксама шэраг вельмі цікавых міфічных гісторый, ці гарадскіх легендаў. Ну, скажем пра тое, што Наполеон звяртаўся да сваіх салдат з балкона галоўнага корпуса ветакадэміі, будынка сялянскага пазямельнага банка, які быў зведзены ў 1917 годзе. Праз 100 год амаль, нават больш. Все, калі ласка, не разбурайце ўсё цудоўнае, што мы ведаем. Наадварот, давайте разбураць. В прынцыпе, дакладна вядома месца вянчання, пра гэта паведамляе наўгародскі летапіс. Женися князь Александр, сын Ярославль в Новегороде, и появ Полочский у Бречеслава черь, и венчася в Торопце. И ту кашу чини, а в Новогороде другую.
новгородских першлет. Месца адназначна называецца, больш таго ўзнікае пытанне тады, а што за князь, калі ён будзе вянчацца на чужой тэрыторыі, а не на Так, сваіх так, уладаннях. Гэта нават першае пытанне. Зразумела, што Александра ці па іншых версіях Параскева, таму што тут ёсць гістарычныя нестыкоўкі і розныя варыянты імёнаў, якія сустракаюцца ў дакументах, але тым не менш, чаму ён будзе вянчацца на чужой тэрыторыі? Ён хто? Князь, які пазбаўлены ўласнага ўдзела, ці князь, які не мае сваіх зямель, якія па спадчыне павінны яму дастацца. Таму гэта версія адназначна адпадае. Больш таго, тут сказана пра тое, што другая каша была адпаведна ў Новгарадзе, і зноў ж такі называюцца тыя месцы, дзе, скажем так, з якімі князь быў звязаны, але Віцебска тут якраз у межах вось гэтага вянчання, у межах той цырымоніі, якая была, не называецца. І тады ўзнікае пытанне, якое задавалі многія праціўнікі найперш устаноўкі помніка. Якім жа чынам Александр звязаны з Вось Віцебскам? давайте патлумачце нам, якім чынам, якія ўсё ж такі, ці ёсць яны ўвогуле нейкія стасункі з Віцебскам? Акрамя таго, што жонка. Жонка, па-першае, гэта вядомы князь. Князь, якога ў 2008 годзе назвалі імем Расіі. Таму зразумела, што і гэта князь, які вельмі паважаны ў першую чаргу сярод праваслаўнага насельніцтва. А мы не будзем скрываць, у нас усё ж такі большасць насельніцтва Беларусі гэта праваслаўныя. Таму традыцыя яна працягваецца. Больш таго, князь, ён быў параднёны з полацкім княжацкім домам. А на той момант у Полацку сядзеў князь, якому раней належаў Віцебск. Віцебскі князь Брачыслаў стаў князем полацкім, і адпаведна яго дачка, якая адначасова магла прэтэндаваць па спадчыне на Віцебска, на Полацк, як і князь, таму што гэта іх удзелы. Атрымаецца, што княжна Віцебскага княжацкага дому становіцца жонкай Александра Неўскага. Вось такой выдатнай выбітнай фігурай, якой з'яўляецца гэты князь. Хаця легендаў там таксама шмат вакол гэтага імені, але гэта ўвогуле тэма асобных перадач. Тут можна паглядзець у інтэрнэце шмат цікавых матэрыялаў. Гэта інтэрв'ю Данілеўскага, гэта Клім Жукаў, яшчэ цікавы гісторык. Відэо шмат, яго паглядзець, і вось там падрабязна ўсё распавядаецца, прычым у вельмі цікавай форме. Але наконт усё ж такі прывязкі. Князь адназначна у Віцебску быў. Гэта зафіксавана. Бываў, але зафіксаваны адзіны выпадак. Таксама. Але вы ўпэўнены, што не аднойчы ён тут быў? Ну, конечно, не аднойчы. Справа ў тым, што пасля смерці цесця, князя Брачыслава, яго жонка, адпаведна, цешча Александра Ярославіча, жыла ў Віцебску. Ну, і тут, прынамсі, гасціў сын Александра. Магчыма, ну, які ж зяць да цешчы не прыедзе на бліны. І зяць прыязджаў. Вось гэта летапіснае паведамленне 1245 года про тое, што Александр пасля таго, як разбіў літоўскую раць, сам пайма сына свайго з Віцебска. Так? Некаторыя інтэрпрэтуюць, быццам ён мог не заязджаць в Віцебск, ён мог накіраваць там нейкага свайго падначаленага. Гэта пытанне, якія адносіны да цешчы былі ўсё ж такі, калі ён сам не заязджаў. Тут ужо мы не ведаем, нічога не можам сказаць, летапіс не зафіксаваў. Тое, што адно ўпамінанне, гэта не значыць, што гэта адзіны факт раз, а па-другое, пасля бітвы, канешне, трэба было дружыне Александра адпачыць, і я не бачу падставаў, чаму б не заехаць за сцены горада Віцебска і сапраўды не пабачыцца з цешчай. Таму і непасрэдна вось гэты момант ён і адлюстраваны на помніку. Гэта сустрэча сям'і, княжна Александра, сын Васіль. Ну, адпаведна, па сутнасці гэта зафіксаваны факт наведання вядомай гістарычнай асобай, вядомай на значнай прасторы, пачынаючы ад Расіі, завяршаючы, напэўна, усімі праваслаўнымі землямі ў гэтым рэгіёне. Таму помнік знакавы, помнік, які адлюстроўвае той факт. Хаця зразумела, што легендаў панамешана тут шмат, у тым ліку прыгадваецца, што сапраўды ў гэты час адбываюцца сутычкі, у тым ліку з літоўцамі, у тым ліку непадалёк ад віцебскіх уладанняў і нават на тэрыторыі віцебскай зямлі, таму што у свят уваходзіў у склад, па меншай меры, пазней будзе ўваходзіць і належаць якраз да нашай тэрыторыі. І адпаведна ўзнікае пытанне, што тут у тым ліку адбываліся землі. Ну, наконт літоўцаў тут ёсць праблема. Нават у Вікіпедыі раней было напісана, што ён разбіў усіх літоўскіх князёў, і нават хтосьці прапісаў, што ён міндоўг. Но пытанне, калі чытаць дакументы, там напісана, што ён знішчае усіх.
усе кунігасы, якія былі, яны былі знішчаны. Адпаведна, як маглі Міндоўга знішчыць, а потым ён намаляваўся і стаў узначаліў Вялікае княства Літоўскае. Таму хутчэй за ўсё якраз як не дзіўна, вось гэтыя разборкі, гэтыя сутычкі з літоўцамі на тэрыторыі, у тым ліку Віцебшчыны ці тэрыторыях, якія побач знаходзіліся, магчыма, яны садзейнічалі таму, што частка знаці правячай у Літве сярод менавіта гэтага племені яна была ліквідавана, і гэта дало шанец Міндоўгу стаць першым заснавальнікам Вялікага княства Літоўскага, вядомым. Па сутнасці, вось таму роля Александра Невскага, як не дзіўна, у гэтым можа быць якраз і станоўчая. Хаця ў Вікіпедыі хтосьці прыпісваў, там прыходзілася Тут змагацца... написано конкретно. За утро приспей Александр с новогородцы, и отяж Аполлон весь, а княжец и сече или более 8. Так? Я думаю, Значит, тут, 8 тут спотребится переклад. литовских князьков, да? Кунігасаў, Племянных усю былі эліту, па сутнасці, можа, і выразаў, таму што раней Міндоўг прыгадваўся далёка не першым сярод вось магчымых прэтэндэнтаў на лідарства. А тут раптоўна яму Александр Ярославіч, магчыма, вельмі добра Зялёнае святло. даў зялёнае святло на бліскучую палітычную кар'еру у свой час. Таму моманты ёсць. Пасля чаго яшчэ адну літоўскую раць, пасля таго, як з Віцебска выехаў сынам, Александр разбіў каля свята зноў-такі. Вось адпачыў у Віцебску, так адпачыў, Поразбивал? прызбіваў потым. Ну, дарэчы, увогуле моманты, вось гэты перыяд правлення Альгерда, першыя гады, і момант, калі тут Александр Невскі з'яўляецца, гэта такая спецыфічная сітуацыя, таму што Літва тут з'яўляецца, але нашыя стасункі з гэтым племенем яны мала вядомы. У першую чаргу менавіта з этнічнымі літоўцамі, з балтамі. Таму што з аднаго боку прамых сутычак з мясцовым насельніцтвам, з мясцовымі князямі не фіксуецца. Але што гэта? Гэта ўжо павага перад сілай, ці гэта, магчыма, якія-небудзь саюзныя адносіны. Ну, у дакументах неаднойчы сустракаюцца прыгадкі вось гэтых падзей. У тым ліку гэта была скарга рыжскага магістрата князю Віцебскому Михаилу Константиновичу на неаднакратныя абіды і прыцяснення, дзе гаворыцца пра тое, што адзін рыжанін, знаходзячыся у Віцебску, калі побач была раць літоўская, он хотел у рати идти, девки купить и взял меч с собою. Ну, пайшоў, хутчэй за ўсё, палонец, той палон, які ўзялі літоўцы дзесьці, магчыма, вось яны гэты жаночую частку палона, таму што яны ўсё ж таки спрымаліся як рабыні і прадаваліся, гэта быў жывы тавар, яны маглі быць і прададзены у тым ліку гэтаму рыжаніну. Але рыжаніну не пашанцавала, ён сутыкнуўся з нашымі монахамі Шааліні, як кажа Анатоль Миколаевич. Ён пайшоў не туды. Да. Ён апынуўся побач з манастыром, відавочна таму, што ён быў з мячом, монахі побачылі ў гэтым нейкую пагрозу. Рыжанін. Да, выскачалі, пабілі яго, меч забралі. І на гэта потым скардзіліся. Таму вось з аднаго боку прыгадваецца тая сітуацыя, якая была, не самая простая, цесныя стасункі з Рыгай, літоўская раць побач стаіць, войнаў ніякіх не фіксуецца. Што, як гэта тлумачыць, гэта ўжо можна розныя меркаванні выказваць, але па сённяшні дзень тут шмат коп'яў зламаны, і мы, напэўна... Гэта той час, калі ішло фарміраванне Вялікага княства Літоўскага якраз. Цэнтрам было верхняе Панямонне, але паходы літоўцаў сягалі вельмі далёка ад Літвы, у тым ліку на ўсходнеславянскія землі, але сапраўды не зафіксавана сутычак з непасрэднымі суседзямі, з тымі княствамі, якія знаходзіліся на тэрыторыі Беларусі і якія трапляюць ужо ў другой палове 13 стагоддзя пад літоўскі ўплыў, а потым і ўваходзяць трывала склад Літвы. Але трэба сказаць, што гістарычнае ядро гэта не толькі балцкія землі, этнічна-балцкія, гэта і наша Наваградчына. І нашыя продкі, заходзячы са звестак галіцка-валынскага летапісу канца 13 стагоддзя, часткі іпацеўскага летапіснага зводу, яны таксама займалі актыўную пазіцыю ў тых працэсах і былі зацікаўлены вось у гэтым аб'яднанні. Ну і, дарэчы, калі мы ўсё ж такі кажам сёння і пра Невскага, і пра Альгерда, што іх аб'ядноўвае тое, што яны актыўна супрацьстаялі знешняй пагрозе, ў першую чаргу, з захаду. Таму што Невскі ён вядомы як... Крыжакі мы зараз і па бітвы на рацэ Нева, адкуль мянушка замацавалася, хаця яна з'явілася
скажем так, задоўга пасля смерці яго. Пра жыццё яго Неўскім ніхто не называў. Гэта з'яўляецца ў крыніцах канца 14 стагоддзя, прычым адносіцца не толькі да самога Александра, але і да яго дзяцей, які ніяк не маглі ўдзельнічаць Неўскай бітве, бо калі бітва адбылася, Александру было каля 18 гадоў. І відавочна, гісторыкі так лічаць, што такім чынам абазначалася, што род яго меў уладанне каля Нявы. Ну і, дарэчы, і другая бітва, гэта, конечно, лядовае пабоішча, самае вядомае. У той час можна Альгерда прыгадаць, які разам з братам супрацьстаяў крыжакам неаднойчы. Па сутнасці фіксуецца больш 100 бітваў. У тым ліку, калі яны адбівалі вось падобныя паходы, ці самі ажыццяўлялі тыя ж самыя паходы. Таму гэта дадзеных персанажаў адназначна яднае. Ну і калі мы будзем казаць зноў ж такі пра Неўскага, а не здарма у сувязі з падзеямі на рацы Нева фіксуецца ўдзел у іх, у тым ліку прадстаўнікоў полацкай зямлі. Якаў Палачанін называецца сярод тых, хто прымаў удзел у гэтай бітве. А палачанамі на той момант называлі, хутчэй за ўсё, выхадцаў з усёй полацкай зямлі. Адпаведна, і хтосьці з Віцебска там мог таксама прысутнічаць. Ну, што было на лядовым пабоішчы, там крыху іншая сітуацыя, там усё ж такі сутыкненне з меншай колькасцю крыжакаў, насамрэч іх так не так шмат загінула, калі рыцараў менавіта браць, але там было яшчэ суправаджэнне, якія Ну, таксама зноў такі іншаземныя. Яны іх самі не лічылі сваімі, гэта была дапаможныя сілы, таму тут можна асобна размаўляць. Ну і, дарэчы, наконт Неўскага міфаў усё ж такі шмат. Можна зараз вывесці, напэўна, першы і другі малюнак, які... Ну, першы малюнак, вось нашая тэма сённяшняя. Адразу і помнік Альгерду, і помнік Александру Неўскаму з жонкай Александрай і з сынам Васілём. Ну, да Альгерда там прывязана і замак, і руіны, не руіны, дакладней, фрагменты, якія захаваліся ад нарожнай вежы гэтага замка, тое, што сапраўды сведчыць пра унікальнасць замка, ну, пра замак асобна, ну, і вось Александр Неўскі. І наконт Неўскага, другі малюнак, калі ласка, шматлікія міфы, якія звязаныя з гэтым. Першую чаргу мы зараз Александра Неўскага ўспрымаем вось у гэтым вобразе. Чаркасава. У вобразе Чаркасава, таму што для нас лядовае пабоішча гэта той фільм, які мы ведаем і які актыўна стаў выкарыстоўвацца ў перыяд Вялікай Айчыннай вайны. І нездарма распрацоўшчык выявы гэтага ордэна, ён карыстаўся ў першую чаргу тым, што было добра вядома народу. Вось ён, Александр Неўскі, па сутнасці ў вобразе Чаркасава, тое, што маем на сённяшні дзень. Прабачце, нагадайце мне, калі ласка, а помнік наш у выглядзе Александра Неўскага, як ён быў? В сэнсе, як акцёра? В сэнсе, паколькі ніхто не ведае, як ён выглядаў. Ніхто не ведае, як ён выглядаў. І, дарэчы, тая ж сітуацыя з Альгердам, пра што, напэўна, Денис Валерьевич Ну, хацеў адна ж сказаць. гравюра ёсць з Альгердам. Гравюра, якая Пазнейшая датуецца ў таксама. 16 стагоддзі. Мы на яе звернем увагу, але як ён выглядаў, мы не ведаем. Гэта Таму ўсё выдумкі. Гэта зборны вобраз, які стваралі у дадзеным выпадку Іван Казак, Александр Гвоздзікаў і Евген Колчаў, аўтары помніка. Дарэчы, калі помнік адкрывалі, сітуацыя таксама цікавая адбылася, калі прывезлі помнік, ставяць яго, сядзіць Іван Казак, глядзіць, як усё адбываецца, і жанчыны стаяць і гавораць: а хто аўтар? Ну, другая, адна кажа, спытаецца, хто аўтар, другая кажа: ну, напэўна, Церетэлі, хто можа такое стварыць? Павярнуліся да Казака, запыталіся: вы не ведаеце, хто аўтар? Ён: не ведаю. І сядзіць далей. Так ён стаў Церетэлі цяпер. Ну, пра мастацкія вартасці, думаю, мы ўжо не будзем разбірацца помнікаў, гэта пакінем мастацтвазнаўцам. Але я хочу акцэнтаваць увагу, помнік Віцебску усталяваны не Александру Неўскаму, а менавіта сям'і. Да, і з аднаго боку мы тут можам бачыць сімвал старажытна-рускага перыяду нашай гісторыі. Сімвал вось гэта... Дынастычных шлюбаў шматлікія, якія ядналі гэтыя дробныя княствы. І зноў ж такі тое, што вось полацкі і віцебскі княжы дом, ён быў прадстаўлены на такім высокім узроўні. Такая знакавая асоба, як імя Расіі 2008, умоўна, калі вось праводзілася гэта апытанне, але мы там таксама прычыніліся, як кажуць. А з іншага боку мы можам бачыць тут якраз ушанаванне традыцыйных сямейных каштоўнасцяў нашага народа. Ну, казалі, просто мы нават падчас нашых сустрэчаў казалі пра тое, што варта было б, напэўна, яшчэ помнік паставіць Васільку, так? Да якога больш
про Васильку особенно можно, я думаю, поразмовляем, потому что там Витебск гэтага часу, может, Тетяну Станиславовну все ж таки Да, Калі-небудзь. вытягнем сюды. Зараз вернемся ў прямым эфіры і попросим Тетяна Тетяна Станиславовна Станиславовна, Бубенька. прыходзьце, калі ласка. Дайдзіце ўжо до нас. Ну што, звернемся, напэўна, да постаці Альгерда. Так, Таксама спрэчная фігура, і калі усталёўвалі помнік, таксама было шмат пытанняў, А і потым- што ён не праваслаўны і стаіць каля праваслаўнага храма, і ўвогуле як ён выглядае, так што на ім якія даспехі ну вось мы бачым саму фігуру, сам помнік, які аброс шматлікімі легендамі. Зноў ж таки ствараўся ён таксама цікава, тому што спачатку ўсё ж таки працаваў Валерый Магучы над гэтым помнікам, дапрацоўваў яго ж Сергей Бондаренко ў сувязі з рашэннем Республиканского совета по монументально-декоративному мастацтву у сувязі з тым, што Бондаренко лепей працаваў якраз з жывёламі. Ну, як вынік у нас з'яўляецца па сутнасці для Беларусі трэцяя конная скульптура, і Віцебск гэтым можа ганарыцца, тым больш можа ганарыцца, што Альгерд гэта адна з тых гістарычных постацяў, дзякуючы якому Віцебск стаў Віцебскам. Ну, хаця там можна спрачацца, дзе роля самого князя, дзе яго першай ці другой жонкі, тому што і Марыя, і Ульяна ўсё ж таки там маюць вялікае дачыненне да ролі ўсёй гісторыі Віцебска. Але тым не менш, чаму мы не Друцк, які зараз аграгарадок, а чаму менавіта Віцебск? Наконт Альгерда, сын вялікалітоўскага князя Гедзіміна, згодна з адной з версій, яго маці была полацкай княжной, але гэта вельмі цяжка даказаць, ёсць вялікія сумненні. Ну просто як адна з версій. Хутчэй за ўсё, гэта адна з версій, можна сказаць, такі гістарычны міф. Так, але ўзнікае пытанне, наколькі гэта верагодна, некаторыя ўсё ж такі прытрымліваюцца гэтага. Вялікае пытанне наконт імя самого Альгерда, гэта балцкае імя, якое зараз ужываецца, хаця Альгердас вельмі часта сустракаецца менавіта сярод літоўцаў. Ёсць версіі, быццам бы Альга гэта узнагарода, а Гірдас слых, вядомы узнагародай. Ці Ал кожны, Гірдас слых усім вядомы. Таксама адна з версій. Ёсць ад германская корня, гер азначае добрароднае кап'ё, можа значны воін у такім сэнсе. Хаця гэта таксама адны з версій. Магчыма, славянскага паходжання і каранём мы тут шукаць не будзем, таму што яго балцкае паходжанне відавочна. Хаця вялікую ролю якраз ён адыграў для ўсходнеславянскіх земляў. Пра што асобна варта сказаць. Асноўныя крыніцы па жыцці гэтай персоны, увогуле пра яго прыбыванне ў Віцебску, гэта летапісец вялікіх князёў літоўскіх, і гэта такая цікавая крыніца, як радасловие князёў Віцебскіх. Прыпіска да хронікі быхаўца, апублікаваная Тэадорам Нарбутам. Ёсць вялікі сумнеў наконт аўтэнтычнасці, арыгінальнасці ўсё ж такі гэтага твора. Магчыма, гэта пазнейшая містыфікацыя, таму што вельмі шмат памылак, хаця менавіта з гэтай крыніцай мы ведаем імя яго першай жонкі Марыя, з гэтай крыніцы мы ведаем імя бацькі Марыі, гэта Ярослав Васильевич, апошні быццам бы віцебскі князь, які бярэ свае пачаткі ад Друрыка яшчэ, але вельмі шмат пытанняў, таму што там называюцца яго папярэднікамі такія імёны, якія не пацвярджаюцца ў іншых крыніцах. Таму адзінае, што мы можам ведаць, што Альгерд з'яўляецца ў Віцебску, з'яўляецца хутчэй за ўсё пра шлюб, таму што ў яго з'яўляецца права перадачы гэтай зямлі ў спадчыну. А гэта самае важнае. Адпаведна, па кудзеле віцебская зямля яму дастаецца. А вось версія з Ярославам Васильевичем усё ж такі і з Марыяй, тым больш, што ёсць іншыя версіі наконт імя гэтай княжны, хаця таксама вельмі спрэчныя, вельмі з спрэчных крыніц узятыя, што на іх спыняцца не будзем. Сапраўды праблема тым, што мы маем справу з дастаткова познімі крыніцамі. І яны часта супярэчаць адна адной. Да. І ўсё ж такі большасць гісторыкаў прыходзіць да высновы, што першую жонку Альгерда звалі Марыяй, віцебскую княжну, і тое, што шлюб адбыўся каля 1318 года, і што калі не ў 1320, як прынята лічыць, то прынамсі у 20-е гады, ніяк не пазней, Альгерд стаў віцебскім князем і менавіта унаследаваў княства па спадчыне ад цесця. Згодна з гэтай версіяй, ўсё ж такі мы адштурхоўваемся ад 1318, калі быццам бы гэты шлюб
ажыццяўляецца, адбываецца, пасля чаго Альгерд разам з жонкай з'яўляецца, куды яны, у Веліш едуць? Ва Ўсвяце. Спачатку жылі якраз, да. Адпаведна, ён сядзіць ва Ўсвяце, потым, калі памірае князь Віцебскі Яраслаў, ён перабіраецца сюды і па кудзеле, па жаночай лініі пераходзіць да яго віцебскае княства. Вось ён так становіцца князем віцебскім, а ад бацькі яму... Мы можам дакладна сказаць, што ў Віцебску ён княжу. Таксама проста ёсць такія думкі, што ён тут можа і не быў, што проста князь Віцебскі, але сидзеў ён дзе-нібы там у Вільні, што не тут ён знаходзіцца. Ну, яму належала два горады. Перад тым, як стаць князем віцебскім, ён ужо з'яўляўся князем крыўскім. Атрымаў ад бацькі Гедзіміна. І ў гэты час будуецца і Крэўскі замак, і Віцебскі замак. Які вельмі падобны. Калі ўзнікае пытанне, як выглядаў Віцебскі замак, на вялікі жаль сказаць цяжка. Мы маем толькі пазнейшыя крыніцы і вельмі ўскосныя. Зразумела, фотаздымкаў няма. Але мы маем Крэўскі замак. Праўда, Крэўскі, калі форма яго дакладна вызначана, што ён квадратны, у Віцебску сітуацыя была іншая. Гэта замак, які будаваўся ва ўмовах ужо існуючага горада, ва ўмовах таго рэльефа, які тут склаўся, і таго ландшафта. Таму замак крыху іншы і значна большы. Але вось каб параўнаць, можна з'ездзіць у Крэвы і паглядзець, тым больш, што зараз... Прынамсі, тэхніка кладкі. Там праводзяцца маштабныя работы па рэканструкцыі гэтай унікальнай фартэцы, таму што замак значны, там адбываюцца падзеі, якія адбыліся і паўплывалі на лёс усёй Еўропы. І Крэўская унія, калі Ягайла становіцца каралём польскім і калі пачынаецца распаўсюджанне каталіцтва, але пры гэтым ізноў ж такі кроў віцебскага князя, Ягайла сын Альгерда. Зараз кроў віцебскага князя Альгерда праз Ягайлу і яго нашчадкаў ёсць ва ўсіх монархаў еўрапейскіх дзяржаў. Так што тут можна прасачыць і вось такую цікавую лінію і гэтым ганарыцца. Зразумела, Ягайлу можна па-рознаму ацэньваць, асабліва з улікам Крэўскай уніі і таго, што далей за гэтым пайшло. Але ўсё роўна сувязь прысутнічае. Але вернемся да Віцебска, ўсё ж такі два моманты я хочу адзначыць. Чакайце, момант у нас будзе... А ён зараз уклінецца. Так, давайте паглядзім яшчэ адзін са старых рарытэтаў нашага Віцебскага абласнога краязнаўчага музея. Гэта будзе портрет незнаёмай работы нашага знакамітага земляка Івана Хруцкага. История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». Ну вось з партрэтам азнаёміліся і вяртаемся да нашага Альгерда. Да. Анатолий Миколаевич, два моманты вы хацелі акрэсліць, нагадваю. Момант першы. Да, сапраўды ў Віцебску можна пабачыць аўтэнтычныя падмуркі нарожнай вежы, вуглавой вежы Віцебскага замка, ніжняга замка часоў Альгерда. Гэта тое... Адразу скажыце людзям, нашым гледачам, дзе пабачыць? Пабачыць у духаўскім кругліку. Адразу як заходзіце. Вось. Да, унізе.
Ці набраць у інтэрнэце работу Ігора Дурава, аднаўлення, вось гэтае мастацкае аднаўленне, Да, мастацкая рэканструкцыя. рэканструкцыя замка, яна прысутнічае. У прынцыпе, можна ўявіць, як мог выглядаць замак. Зразумела, што мастак валодаў не ўсёй інфармацыяй, археолагі зараз валодаюць не ўсёй інфармацыяй, але дапаўняючы гэта месцамі фантазіі, ён здолеў стварыць унікальны прыклад, і мы можам бачыць, як выглядаў гэты замак. 2 кіламетры каменных сцен. Ні адна фартэцыя на ўсходніх межах Вялікага княства Літоўскага такіх умацаванняў не мела. Таму пры Альгердзе Віцебск становіцца па сутнасці галоўным замкам на ўсходняй мяжы. Што абумовіла і далейшую гісторыю горада, пра што мы, здаецца, ўжо таксама тут казалі в этой студыі. Ну і другі момант. Якім чынам все ж такі Альгерд стаў віцебскім князем? Мы сказалі, што па спадчыне нюансы, канешне, нам невядомыя, але можна меркаваць. Ну, па-першае, тут сутыкаемся з пытаннем пра веравызнанне князя. Ёсць супрацьлеглыя погляды, і погляд пра тое, што быў ён язычнікам, і пра тое, што быў праваслаўным. Да, зараз мы больш падрабязна на гэтым спынімся. Але я ўпэўнены, што хаця б фармальна Альгерд, каб пажаніцца з Марыяй Віцебскай, павінен быў ахрысціцца. Таму што інакш, як у царкве, шлюб гэта не мог быць заключаны. Адбылося вянчанне. Язычніка ніхто б не стаў вянчаць. Гэта само сабой зразумела. І немагчыма ўявіць, што хрысціянскі абрад вянчання быў сумешчаны з нейкімі рытуальнымі язычніцкімі дзеяннямі ў храме. Гэта таксама нонсенс. Але мы можам гэта толькі меркаваць і здагадвацца. Можам меркаваць. Зараз мы скажам пра крыніцы. Доказы ёсць. Доказы Мы ж можам не казаць, абраду. што у той час шмат такіх людзей было, што, ну, і, можа, страшнавата было прызнацца, што язычнік, так, і трэба было нейкі... Тым больш ён все ж такі асоба такая дзяржаўная, сур'ёзная, як ён... Канешне. Ну, падрабязней зараз пра гэта пагаворам. І другі момант. Відавочна, калі Альгерд уступаў на прастол, была заключана з віцяблянамі дамова. Яна не афармлялася, хутчэй за ўсё, пісьмова. Пісьмовы дакумент крыху пазней з'явіцца ў Вялікім княстве Літоўскім як феномен. Але, відавочна, ён на вече павінен быў дамовіцца з віцяблянамі на прынцыпе старыны не рухаць, навін не ўводзіць. Што потым старыны не рухаць, старыны не рухаць, навін не ўводзіць. І мы пабачым гэта пазней, калі ўжо пісьмовыя дакументы будуць афармляцца, відавочна, з канца 14 стагоддзя, хаця гэтыя дакументы да нас таксама не дайшлі, прывілеі Вітаўта віцебскай зямлі, але ў пазнейшых прывілеях вось гэтыя нормы аўтаноміі віцебскай зямлі ў межах Вялікага княства Літоўска, якія з'явіліся хутчэй за ўсё, былі сфармуляваны яшчэ пры Альгердзе, яны будуць захоўвацца. А вось гэты кампраміс ён павінен быў уберэгчы Альгерда ад чаго? І віцяблян таксама ад чаго? Ну, з аднаго боку, віцябляне прымалі яго на княжанне. Так. Канешне, ваенны фактар, пра які некаторыя гісторыкі пішуць, мы таксама не павінны скідваць з рахункаў. Да, тут дынастычны шлюб, тым ліку Ярослаў хацеў, магчыма, умацаваць свае пазіцыі, да? Альгерд імкнуўся, безумоўна, авалодаць новымі землямі, да? Ну, знайсці падтрымку віцебскага князя з аднаго боку, да? З іншага боку глобальна выконваў задачы, якія ставіліся вялікім князем літоўскім, яго бацькам Гедымінам па пашырэнні межаў ВКЛ. Відавочна, ўсё гэта было, канешне. Да? І калі віцябляне паклікалі Альгерда, гэта гарантавала ім бяспеку ад знешніх нападаў, гэта гарантавала ім наяўнасць моцнага князя, які абапіраўся і на сваю літоўскую дружыну, якая з ім з'явілася ў Віцебску. Тут таксама ёсць цікавыя больш познія пацвярджэнні, калі ў прывілеях ідзе гаворка пра тое, што не павінны прымушаць хрысціцца ў каталіцтва тых літоўцаў і ляхаў, якія перайшлі рускую веру. Да, значит, такі тут прысутнічалі, відавочна яшчэ часоў, я маю на ўвазе літоўцаў, рускую веру, праваслаўе, да. Ну і адпаведна, Альгерд зразумела, чаго хацеў дамагчыся такім чынам, ён хацеў дамагчыся лаяльнасці сваіх падданых, узаконіць сваю ўладу. І зноў-такі для гэтага яму важна было быць праваслаўным. Але ў той жа час вельмі шмат зараз з'яўляецца даследаванняў, якія даказваюць, што Альгерд не быў праваслаўны, што
Давайте, може, розповідемо, ну, хоча б такі самі яскраві, що поховання. Є легенда, що ховали його як язичника. Ну, ёсць пахавання, Гэта звесткі з хронікі Германа Варберга, а ордэнскага храніста. А крыжакі больш за ўсё былі зацікаўлены паказаць, што тут адны язычнікі, каб рэальна захопліваць гэтую тэрыторыю. Ёсць больш цікавыя дакументы, больш сур'ёзныя, напэўна, які выкарыстоўваецца ў дачыненні да Альгерда, як паказаць яго адносіны да праваславия. Гэта жыццё 3 віленскіх пакутнікаў, дзе гаворыцца пра цікавы дакумент вось у кнізе «Жыццё Да, Хаджа». зноў гэта кніга у нас з'яўляецца. Была в минулой Хто программе, зацікавіцца, можа пачытаць. Книга жыццей і хаджэнню. Яна, Тут жыццяе дарэчы, вельмі цікавая, сапраўды. літоўскіх пакутнікаў. Раней амаль на памяць ведалі. Прычым жыццё з'яўляецца якраз у перыяд княжання Альгерда, але былі падставы дзеля з'яўлення гэтай цікавай гістарычнай крыніцы і агеаграфічнага твора. Да, вельмі цікава, што з'яўляецца оно пры двары Канстанцінопольскага патрыярха. І арыгінал быў напісаны менавіта на грэчаскай мове. І не ва ўсіх спісах фігурыруе імя князя. Часам называецца проста літоўскі князь, але у асобных сустракаецца імя Альгерд, і часцей за ўсё якраз гэты варыянт мы сустракаем. Яму прыпісваецца, што пасля смерці першай яго жонкі Марыі Віцебскай ён забівае 3 віленскіх пакутнікаў, 3 літоўцаў, якія служылі пры княжым двары, якія таемна прынялі хрысціянства, а потым адмовіліся выконваць, ужываць ежу мясную, прасведчылі, што яны у пост, прасведчылі, што яны праваслаўныя. Зразумела, гэта выклікала недавер сярод язычнікаў, сярод жрацоў, якія быццам бы паўплывалі на князя, і князь загадаў іх забіць, скончылася ўсё трагічна, але твор вядомы, але ёсць некаторыя несупадзенні. Ну, па-першае, потым па загадзе Альгерда, напрыклад, будуецца храм менавіта ў гонар 3 віленскіх пакутнікаў. Наколькі гэта звязана, сказаць цяжка. Ці гэта раскаянне, ці гэта ўсё ж такі не ён увогуле? Ці нейкі кампраміс? Ёсць умовы, але наконт, калі мы чытаем пра літоўскіх язычнікаў, іх язычніцкія імёны называюцца. Гэта Кумец, Круглец і Няжыла. Гэта славянскія імёны. Ужо не супадзенне, но па меншай меры гэта не Балтай, ці не той, гэта Няжыла, якому Сцяпан жыта прадаваў у Віцебскай берасцяной грамаце. Таму, умоўна, але вось ён арэал распаўсюджання гэтага імя. Гэта у першую чаргу якраз сярод усходніх славян. І зноў ж такі сярод язычнікаў узнікае пытанне, няўжо у асяроддзі князя былі язычнікі на той момант з усходніх славян. Ну, ёсць момант, і ці проста выкарыстоўваліся імёны, якія аўтар мог прыгадаць і знайсці з іншых крыніц. Ну, дапоўніць, скажем так. Таму што гісторыя, калі пісалася, вельмі часта былі аўтарскія дапаўненні, вось ён вырашыў Першыя фантасты. Магчыма, разбавіць, дабавіць свайго чагось. Ну, ёсць такія звесткі, да, у летапіснай традыцыі, правда, там вельмі сцісла. Жыццё дае больш разгорнута гэтую сітуацыю, але паколькі я сказаў, што стваралася яно даволі далёка ад эпіцэнтра падзей, відавочна, яно адлюстравала рэальныя факты, але адлюстравала храм, хутчэй за ўсё сведчыць пра вельмі умоўным выглядзе. Але вось наконт якраз падачы інфармацыі, ну, каму, як не журналістам ведаць, як можна інфармацыю заўсёды перадаць, дык вось, на той час інфармацыйныя войны таксама вяліся, а у Альгерда былі вялікія разборкі з Канстанцінопольскім патрыярхам, таму што ён, па сутнасці, жадаў для сваёй царквы тое ж самае, што зараз дабілася ўкраіна. Ён звярнуўся да патрыярху, ну, амаль тое самае. Па сутнасці, ён хацеў сваю царкву. Уласную метраполію. Уласную метраполію, якая б, цэнтр якой знаходзіўся на яго землях, адпаведна, зразумела, што тады можна ўплываць яшчэ і праз царкоўную структуру, праводзіць, скажем так, ідэалагічную работу сярод насельніцтва. Абмежаваць уплыў Масквы, дзе знаходзіўся на той момант. У гэтым ён быў зацікаўлены, і скончылася тым, што мітрапаліт другі быў нават узяты ў палон, ён звяртаўся і да Канстанцінопольскага патрыярха, але, магчыма, штосьці яго розніла з Парашэнка, ён туды без салодкага прыехаў, таму не атрымаў мітраполію ўласную. І вось гэтыя разборкі з Канстанцінопольскім патрыярхам прывялі да таго, што з'яўляецца раптоўна князя пачынаюць паказваць у форме як ворага праваслаўнага свету. Вогнепаклонніка.
Таму яго не толькі крыжакі так апісвалі. З другого боку, і быццам бы доказаў сапраўды, калі паглядзець на многія крыніцы, Да, мы аўтарытэтныя бачым і крыніцы. крыніцы усходнеславянскія, крыніцы візантыйскія і крыніцы лівонскія фактычна. Яго ахарактарызуюць як язычніка, аўтарытэтныя крыніцы. Прычым на працягу ўсяго яго княжэння. З другого боку, мы маем не менш аўтарытэтныя крыніцы, у асноўным мясцовага паходжання, ці таксама крыжацкія, якія сведчаць, ускосна сведчаць, ці напрамую гавораць пра тое, што ўсё ж такі ён быў ахрышчаны. Ну, у якасці прыклада, дагавор з Лівонскім ордэнам 1338 года. Там называюцца тыя князі, балцкія, літоўскія і славянскія, якія заключалі гэтае пагадненне. Называюцца тыя, хто кляўся сваімі багамі, і тыя, хто цалаваў крыж, адпаведна даваў клятву на крыжы, хрысціяне. Альгерд названы сярод апошніх. Адпаведна, ў 38 годзе лагічна, калі ён быў князем віцебскім, ну і калі ён прыняў хрысціянства, ён павінен быў выступаць і даваць клятву такую. Ну і зноў-такі, калі ў Пскове... І гэта вельмі важны дыпламатычны момант. Разумееце, калі б ён быў язычнікам і цалаваў крыж, фактычна крыжакі зразумелі, што эта клятва нічого не значыць. Яны былі добра уведамлены, хто якого веравызнання. Ну і ў Пскове таксама ж, калі мы прапанавалі хрысціцца... Вось другі прыклад. З Псковам увогуле загадкавая сітуацыя. 1341 год, калі ему прапануюць стаць князем пскоўскім у тым ліку і пры гэтым ахрысціцца. Мы тут маем розныя крыніцы. З аднаго боку, вельмі часта цытуюць пскоўскі летапіс, дзе гаворыцца пра тое, што князь адмовіўся хрысціцца, ён перадаў пскавічам Андрэя, свайго сына, каб той стаў князем, і ён ахрысціўся. Узнікае пытанне, зноў ж такі, Андрэй імя хрысціянскае, імя праваслаўнае. Чаму вось гэта адбылося? Але часцей за ўсё цытуюць якраз пскоўскі летапіс. Ну там есть тлумачэнне, што это малітоўнае было імя так званае. Под такім імем Андрэя ў сваіх малітвах успаміналі яго праваслаўныя сваякі, найперш маці. Амаль той же тэкст пра адмову ад хрышчэння ёсць у ніканаўскім летапісу, але ёсць адна акалічнасць. Акрамя вось гэтай адмовы ёсць яшчэ адзін сказ, які карэнным чынам змяняе сітуацыю. Гэта наконт таго, як можна пісаць крыніцы. Там было напісана, што далей ішоў тэкст. Уже крещен есим і хрысціянінам есим. Второе, креститься не хачу. Пра гэта я хацеў сказаць. Здымаем гэтую сказ, і ўсё ў нас атрымоўваецца, што сапраўды ён адмаўляецца хрысціцца. Калі ёсць такая цытата, ці гэта пазнейшая прыпіска і ўжо, скажем так, прыдумка летапісца, мы не можам сказаць. Ці першы летапісец зняў гэтую фразу па якой-небудзь прычыне. Ці перапісчык пры перапісванні. Пытанне ёсць, але вось дзве крыніцы апісваюць адну і тую ж падзею, але апісваюць амаль супрацьлегло. Акрамя таго, калі мы гаворым пра ізноў ж такі веравызнання Альгерда, і першая і другая жонка яны былі праваслаўнымі, і Марыя Віцебская, і Ульяна Цвярская. Адпаведна, ёсць вялікая верагоднасць, і большасць даследчыкаў ўсё ж такі схіляецца да таго, што ўсе дзеці былі праваслаўныя першапачаткова. Хаця мы потым ведаем, што многія з іх і пад язычніцкімі імёнамі ішлі, асабліва чамусьці ад другога шлюбу. Яшчэ цікава, таму што там праваслаўныя. Вось мы бачым зараз, дарэчы, малюнкі. Мы бачым і Марыю Віцебскую, гэта ізноў ж такі Ігар Дураў. Марыя Віцебская злева у нас, так? Так. І Ульяна Цвярская, другая жонка, гэта работы, якія мы можам убачыць у духоўскім кругліку. Чым работы цікавыя, яшчэ, дарэчы, цікавы доказ таго, што ўсё ж такі Альгерды шанавалі праваслаўныя. Пра тое, што ёсць дзве карціны, гаворыцца у Мацея Страйкоўскага, які прыгадвае, што нават пазней дзве выявы Альгерда і яго жонкі віселі ў царкве святога Міхаіла у Віцебску. І зноў здымаецца пытанне пра язычніцтва. Як маглі язычніка павесіць у праваслаўным храме, тым больш, што Страйкоўскі асабліва не быў зацікаўлены. У дадзеным выпадку ён перадаваў проста тое, што бачыў. Прабачце, як можна было павесіць дзвюх жонак, калі вянчацца можна толькі аднойчы? А не, тут у храме адна жонка вісела. Адна, все. Гэта у нас зараз аўтарскія работы, якія прадстаўляюць першую і другую, таму што так сталася. Ёсць версія яшчэ пра трэцюю, пра балцкае паходжанне быццам бы, але гэта такая не вельмі распаўсюджаная версія. Так вось, калі падвесці вынікі,
Хутчэй за ўсё нельга жорстка ставіць пытанне, быў Альгерд праваслаўным ці язычнікам. Ён быў найперш палітыкам, і веравызнальнае пытанне ён выкарыстоўваў для дасягнення сваіх палітычных мэтаў. Вось, мы можам пра гэта ўсё ж такі казаць. Можам. Пакуль Больш сюжэт того, ішоў, мы казалі, як і тут. Калі трэба было туды перайсці, так у веравызнанне пераходзіў туды. То бок, ну, можна здагадвацца, што Альгерд таксама гэтым карыстаўся. Конечно. Калі трэба было з язычнікамі нешта пра штосьці дамовіцца, ён мог выставіць сябе язычнікам і з праваслаўнымі. Ну вось мы бачым зараз гравюру 16 стагоддзя, выява Альгерда, выява найбольш распаўсюджаная ва ўсіх падручніках. Найбольш Хронікі распаўсюджанай, еўрапейскай таму вось- сарматы Александра найболь- Гваніна. Але яна пазнейшая і зразумела, гэта таксама уяўленне мастака, як ён бачыў Альгерда, тым больш, што тут пазнейшае напластаванне, тут ужо спецыяліст па зброі скажа, што і па Ну, вы просто амуніцыі. разумееце, што шмат было пытанняў да помніка, так што ведаюць усе ў асноўным гэтую гравюру, і што помнік, які сёння ў Віцебску, ён не мае нічога агульнага з гэтай выявай абсалютна. Там Гэта выява найбольш ранняя, але само яна не адлюстроўвае само сабою выгляд Альгерда. шмат пытанняў да птушкі, да, што, ну, вось. ну, шмат пытанняў да, зноў ж такі, да галавы князя, таму што Ну, звычайна не можа у галаўным уборы ці ну, гэта проста людзін атрымоўваецца. Але ў той жа час у нас зараз успрыняцце такое, хочацца бачыць жывога чалавека, хочацца і мастак хоча ўвасобіць якраз гістарычную постаць, і вось тут гістарычнасць і сучасныя тэндэнцыі яны пераплетаюцца, і, канешне, могуць быць пэўныя моманты. Ну, Мастак мае права на ўласнае бачанне ўсё ж такі. давайте яшчэ дзве апошніх два малюнкі паглядзім, якія давайте. маюць прамое дачыненне таксама да Альгерда. Помнік тысячагоддзю Расіі, яшчэ адзін знакавы твор манументальнага мастацтва, на якім размешчаны Альгерд. У сярэдзіне 19 стагоддзя вось палічылі, што Альгерд гэта знакавая асоба ва ўсёй гісторыі расійскай дзяржавы, расійскай імперыі. Ну, дарэчы, там жа побач з ім Вітаўт, таму што Русь разглядалася на той момант многімі гісторыкамі ў двух варыянтах: Русь літоўская, Русь маскоўская, як два працягі кіеўскай Русі, дзве традыцыі. Ну і, дарэчы, сярод войнаў, ну, а гэта дошка на саборы ў Вільні, гаворыцца пра тое, што храм, праваслаўны храм пабудаваны пры князе Альгердзе. Той храм, які па сённяшні дзень з'яўляецца кафедральным. Ну, а дарэчы, ўсё ж такі, калі звяртацца да помніка тысячагоддзя Расіі, яшчэ цікавы момант: брат Альгерда Кейстут, з якім ён сукняжыў у Вялікім княстве літоўскім, таму што гэта можна казаць увогуле пра дуумвірат так званы. Ён ізноў ж такі на гэтым помніку ёсць сярод вядомых палкаводцаў гісторыі старажытнай рускай зямлі. Альгерд сярод дзяржаўных дзеячаў. Альгерд сярод дзяржаўных дзеячаў, сярод князёў, там жа і Пётр I, там жа і Кацярына II. Вось цікавая акалічнасць. Таму Гэта адказ тым, хто фармуляваў ідэю пра вайну помніка ў Віцебску. З розных бакоў гэта ідэя выказвалася, калі гаворка ішла пра ўсталяванне помніку сям'і князя Александра Неўска. Ішла гаворка, што это вось супрацьлеглыя, да? І нават некаторыя выказвалі здагадку, што это барацьба вось розных чыноўніцкіх кланаў, да? Ну, шмат чаго расійскага. Я думаю, што больш усё ж такі было нацыянальнага. пытанняў наконт таго, што, ну, трэба больш ставіць помнікі сваім, а нейкім нацыянальным Безумоўна, асабістым але героям. як мы вышэй паказалі, і Александр для нас не чужы, і Альгерд, безумоўна, шмат зрабіў для горада. І я хачу падвесці да той высновы, што мы не можам адмаўляцца ад нейкіх постацяў, ад нейкіх перыядаў нашай гісторыі. І вельмі добра, што наша гістарычная палітыка носіць узважаны характар. Тут не вайна помнікаў, тут взаемадапаўненне. Як Александр, дзеяч гісторыі агульна-ўсходнеславянскай, гісторыі Русі. Гэтаксама і Альгерд. Гэта не толькі там літоўскі князь. Гэта чалавек, які значны след аставіў. Так, таму што шмат, напрыклад, турыстаў прыязджаюць з Расіі, гісторыямі на паставілі літоўцу тут ўсходнеславянскіх помнік і ўсё, што ён тут Просто робіць. наконт літоўцы, наконт Альгерда. Цытата Матвея Любаўскага, вядомага гісторыка, прафесара, які казаў, што пры Альгерде Западная Русь не только не теряла своего исторического наследия, но и передавала его господствующей земле, которая сама во многом устраивалась по образцам этой Руси.
Вследствие этого литовско-русское государство являлось в известном смысле прямым продолжением дальнейшего развития истории Киевской Руси. Ось і все. Усё сказано. Дякую за цікаві звістки. Я думаю, що спрэчкі все роўна застануцца, нікуди ад іх не падзенешся, але дякую за цікавы такі расповед. Што ў нас будзе наступны раз, мы яшчэ не ведаем, так? Але будзе цікава. Але дакладна. будзе цікава. І, ну, вось, і Неўскі, і Альгерт у нас, канешне, ўжо трапілі ў гісторыю, а хто трапіў у тэлек да Александра Карэнмана, даведаемся зараз. Добрый вечер, это «Попади в телек». Меня зовут Саша Каренман, и сегодня очень простой житейский вопрос. Легко ли вас, уважаемые телезрители, легко ли вас, уважаемые прохожие, обмануть? Поехали. Скажите, пожалуйста, вас легко обмануть? Меня? Ну, вообще-то обманывали. А кто последний раз, помните? Или где? А в Москве помню. Работать ездили? Да, ездил работать, мне там втюхали левый товар. А, то есть вы ездили на закупки? Нет, я ехал с заработком. Скажите, вас легко обмануть? Конечно. Вот Я кто доверчивая. Кто вас последний раз обманывал? Наверное, вы сейчас меня обманываете. Почему? Ну, я не знаю. У нас не работает камера. Не знаю, может быть. Вас не обманывают. Смотрите, вас снимает телеканал Витебск. Вас покажут вечером по телевизору. Вы можете передать привет кому угодно. Ну, всем, кто меня знает, большой привет. И не будьте такой доверчивой. Хорошо. Вас не снимают. Скажите, пожалуйста, вас легко обмануть? Не знаю. А вы попробуйте, да? Нет, ну честно, обманывали когда-нибудь в жизни? Нет. В чем секрет? Как стараться вот находить такие решения, чтобы никогда не попасться на обман? Наверное, все правильно говорить надо, чтобы не создавать какой-то конфликт. Если ты сделал что-то, надо признаться сразу. И не провоцировать, и всегда обдуманно подходить к каким-то решениям. То есть прежде чем что-то сделать, надо несколько раз что? Подумать. Правильно. Вас легко обмануть? Ну, как бы сложно. Но бывали случаи. Бывали. Когда вас последний раз обманывали? Лет 15 назад. Что это был за случай? Можете поделиться? Обещали одно, а в итоге ничего не получилось. Это работа или это какая-то Так, сделка. сделка? Короче, когда идешь на сделку, можно ожидать всего, что угодно. Обязательно. На что нужно надеяться? На худшее всегда или на лучшее? Знаете, что 50 на 50. То есть никогда не нужно, по крайней мере, надеяться, что все пойдет хорошо. Никогда. Быть готовым к этому. Это всем говорю. Никогда не надеяться на лучшее. Вас легко обмануть? Ну, возможно. Ну, не знаете, да? Ну, вас обманывали когда-нибудь в жизни? Да, бывало. Что за случай был последний? Либо случай, о котором вы можете рассказать, чтобы обезопасить всех тех, кто нас смотрит. Мало ли с ним произойдет то же самое. Ну, просто, мне кажется, нужно искать таких людей, в которых будешь уверен. Просто было много друзей. Ну, Вроде бы в которых ты абсолютно уверен, но оказывалось, что... В любой ситуации, но на самом деле единицы. А как определить человека, вот смотришь на человека, вроде бы, ну все нормально, как определить, можно ему доверять или нет? Сердце подскажет. Вас обманывали когда-нибудь в жизни? Было такое? Вы можете рассказать один случай, либо ну просто привести какой-то пример, чтобы наши телезрители на такое никогда в жизни не напарывались? Ой, я не знаю, честно говоря, надо вспомнить, подумать об этом. Чаще это люди делали, которые действительно вам близки? Да, они просто знали, куда, как бить. То есть самые близкие люди, которым доверяешь, открываешь душу, они, как правило, любят... Да, именно так. Как поступать? Не доверять никому? Или Доверять, ну просто нужно перестерегаться этого. то есть всегда нужно быть начеку даже с друзьями? Вас легко обмануть? Когда как? От чего это зависит? От того, насколько я знаю человека. А кому легче вас удается обмануть? Человеку, который вас хорошо знает, и вы его хорошо знаете, либо незнакомцу? Ну, я думаю, что, скорее всего, тот, который лучше меня знает, наверное, меня обманет. Вот вредные, да? Но кто вас последний раз обманывал, либо что это был за обман? Ну, я так особо не вспомню. Просто не хотите сдавать. Ну, наверное. Партизан. Вас легко обмануть? Нет, не очень легко. Как вам удается определять обманщиков? Я просто вообще как-то, не знаю. Просто глаз алмаз? Да. Бдительные? Ну, это очень хорошее качество. Мы вам желаем, чтобы вас никогда не обманывали. Спасибо, хорошо. Как поется в песне «Синий туман похож на обман». Поэтому нужно всегда этот туман успеть заметить, вовремя включить противотуманки. На сегодня все, не буду обманывать. Пока.
вось як кажа Каренман, вакол нас один падман, таму каб не памыляцца і ведаць, што ёсць міф, што ёсць праўда, вывучайце гісторыю, рабіць гэта можна з намі на А тэлеканале там Віцебск. таксама і падманы, і інтрыгі, але все роўна там шмат чого Але кажуць цікавага. гісторыкі, мы не сумняваемся. Так. І зараз для вас музычны падарунак ад Наваполацкага дзяржаўнага музычнага каледжа. Нясумнага вечара і пабачымся пакуль. Ой, не сам я иду до коня, вяду, развивайся, лужа, развивайся, лужа, ой, сватай. Любишь меня,